Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы, як звычайна, абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарадыё. Абмяркоўваць мы сёння будзем з пачэсным госцем. Даўно чакалі мы яго ў студыі, рэдка завітвае, але тым больш прыемна яго бачыць. Выканаўчы дырэктар аналітычнага цэнтра iSense Улад Ковец. Прывітанне, Улад. Прывітанне, Зміцер. Я ведаю, што з чарговай сур'ёзнай такой паездкі вярнуўся. Ці можна ўжо казаць пра дзе і што, якія тэмы абмяркоўваліся? Ну, хіба цэлы шэраг паездак. Апошняя з такіх важных для нас гэта удзел у форуме, публічным форуме НАТО ў Вашынгтоне, который адбываўся на палях саміту НАТО. Гэта сапраўды былі вельмі важная падзея, і не секрэт, iSense супрацоўнічае з НАТО ад пачатку, і для нас удзел у форуме і тыя тэмы, которые там агучваліся, мы ведаем, што не толькі падзея Украіны і Ціхі акіян, так, падпісанне умовы пра супрацоўніцтва, але таксама ў куларах шмат адводзілася Беларусі, удзельнічала таксама Святлана Ціхановская в этом форуме, і гэта было вельмі важна для нас, для разумення падзеяў, которые адбываюцца ў паўночна-атлантычным альянсе, з прыцэлам на наш рэгіён, дзе ідзе вайна, расійская агрэсія в Украіне, дзе адбываюцца вельмі сур'ёзныя працэсы. Яны датычацца як самога альянса унутры, так і краін як Беларусь. Улад, адразу, можа быць, для разумення, мы з табой не адзін раз закраналі гэтую тэму, але можа быць зараз на фоне апошніх падзеяў, на фоне таго, што адбываецца апошнімі тыднямі ва ўкраіне ў гэтым рэгіёне, і як сябе паводзіць лукашэнкаўскі рэжым, ну і адпаведна лукашэнкаўская Беларусь у гэтай сітуацыі. У НАТО, от не бярем Захад, не бярем палітыкаў, бярем НАТО. Яно ўспрымае Беларусь як суб'ект. Яно разглядае яго ўсё ж такі як такі суб'ект, з якім можна і трэба весці асобны дыялог, на які там нейкае асобна трэба пралічваць, аналіз рабіць. Ці гэта ўжо ўспрымаецца канкрэтна як частка Расіі, яе палітыкі, ваеннай, знешняй, усе астатнія палітыкі і такое адпаведна стаўленне? Ну, дзякуй за пытанне. Я бы падзяліў яго на два. Па-першае, конечно, Беларусь як краіна не тое, што ўспрымаецца, а вельмі сур'ёзна разглядаецца. Гэта, урэшце рэшт, гэта плацдарм, з якога пачалася гэта агрэсія супраць Украіны, гэта плацдарм, з якога магчымыя, калі мы тэарэтычна абмяркоўваем дзеянні супраць калідора Свалокі-Шчыцінскага, супраць краінаў Балтыі. Гэта вельмі важны плацдарм, таму, конечно, вайскоўцы вельмі сур'ёзна глядзяць на Беларусь. Калі казаць палітычна, то тут пытанне, з кім размаўляць. Ці з рэжымам Лукашенка, который пасля 2020 года не ўспрымаецца як самастойны, дастаткова самастойны і легітымны, ці з паралельным дэмакратычным стэйтам, з лідарствам Ціхановскай. Тут розныя пытанні, таму зразумела, што любая вайна, і гэта таксама скончыцца за сталом перамоваў. І тут пытанне, хто будзе за гэтым сталом і што будзе на гэтым стале. Ці Беларусь будзе у павестцы, ці Беларусь і тады якая будзе прысутнічаць. І тут кожны з бакоў, і ў тым ліку рэжым Лукашэнкі, спрабуе зрабіць захады, каб быць суб'ектным, каб быць часткай гэтага працэса, таму што пытанне захавання ўлады, пытанне перадачы гэтай улады свайму, скажем так, этой новой эліце, которую яны ствараюць вакол так званага ўсебеларускага народнага сходу, гэта таксама ім важна. І тут залежыць, што Беларусь як краіна, як народ здабудзе з гэтага, таму што для нас, скажем так, ужо гэтыя размовы часоў 90-х гадоў пра НАТО трэба проста забыць, таму што 20-й год паказаў і 22-й год паказаў больш за ўсё, што краіны, которые знаходзяцца па-за альянсам, яны
подвергаются коррумпаванню, подвергаются анализу з боку іншых дзяржаў России, потым яны атакуюцца. Няма мірнага існавання без калектыўнай бяспекі. Ні АДКБ, як мы бачым, не дае ніякай бяспекі, тому що зараз смешна нават спытаць, калі пытаюць, чаму Россия не звярнулася да ДКБ по ситуации в Курской области. Ну, мне пытанне, напэўна, Арменія першая будзе, которая прыйдзе на дапамогу России, ну и так далее. У Казахстана свои задачи. Кожны займаецца сваімі справамі, і гэта аб'яднанне, усе гэтыя праекты, которые ініцыяваны Москвой, яны ўсе неустойлівыя. Коаліцыі дыктатур, коаліцыі аўтакраты, яны выглядаюць неустойлівымі у адрозненне ад альянсаў дэмакратычных краінаў. Таму, конечно, трэба глядзець у будучыню нашим будучым пакаленням, которым жыць на гэтай зямлі, про тое, што агульная калектыўная бяспека магчыма у рамах альянсу НАТО. І трэба разумець таксама, што НАТО это не толькі пра армію. Гэта, может быть, 20% гэта пра войска, а рэшта это тэхналогіі, гэта парламенцкае вымярэнне, гэта вельмі шмат карысных для краіны праектаў, і гэта ўрэшце рэшт бяспека калектыўная. Так што я думаю, што на стале, калі ўжо казаць, што павінна быць беларускае пытанне, і ўрэшце рэшт Расія павінна выйсці з Беларусі. Маю на увазе не толькі вайскова, але просто адпусціць рэгіён. Беларусь, Украіна і Малдова — гэта тры апошнія пазлы заходняга свету. Іх месца ў еўразвязе, у НАТО, а не в розных азіяцкіх канструкцыях. Ну, это наш погляд, што павінна адпусціць. Наколькі магчыма, што гэта ўжо монстр, які канае, імперыя, нават Лукашенко не саромеецца называць это імперыяй, вот што яна нават на сваім там издыханні возьме і адпусці. Ідзіце. Ну, я скажу так, па-першае, сапраўды мы сочым за падзеямі, которые разгортваюцца і на фронте, і вакол, і ў глобальным свеце, так, тому что мы, ну, трэба разумець, што тут ідуць некалькі паралельных працэсаў, і адзін з іх вялікі, больш вялікі, это афармленне гэтай новай геапалітычнай рэчаіснасці з лідарствам Китая, так, тому что фактычна гэта вялікая ігра Китая, которая стратегічна спаборнічае з Злучанымі Штатамі. І роля тут Расіі, Ірана, Паўночнай Карэі, Беларусі у гэтым кангламераце, яны розныя, але яны паддаюцца аналізу і разуменне, што Беларусь это самы заходні пазл гэтага кангламерату, і гэта небяспечны пазл з таго, што з гэтай тэрыторыі можна трыгеріць суседзяў, можна пагражаць. І хаця мы не верым у тое, што беларускае войска можа стаць прычынай такой агрэсіі, але расійская ўжо адзін раз з тэрыторыі Беларусі зашло в Украіну, і фактычна гэта можа паўтарыцца ў адносінах да іншых краін. Таму тут пытанне стратэгічнае, і нам трэба разумець, што беларусам ужо досыць войнаў, і калі сур'ёзна разважаць, а не пра сімінутныя помыслы о тым, як утрымаць уладу пры падтрымцы Крымля, который неадэкватен часто, то трэба разумець, што прыйшоў час да абмеркавання сур'ёзнага сярод элітаў гэтага будучага уладкавання нашай часткі Европы. І я не бачу ніякіх іншых магчымасцяў, шэрых зонаў больш не будзе, немагчыма існаванне паміж Расіяй і НАТО, гэта ўжо, ну, даказана гэтай вайной. І таксама гэта звязана і з пытаннямі унутранага ўкладу краіны, устойлівасці, развіцця, барацьбы з карупцыяй, і гэтыя рэчы немагчымыя у ситуация, калі мы застаемся па-за еўразвязам, па-за НАТО. Дарэчы, хацеў бы нагадаць, вообще акурат праверыў, пакуль улад гаварыў, што менавіта сёння 20 жніўня, але ў 1991 годзе было створана
беларускае згуртаванне вайскоўцаў гэта тыя вайскоўцы якія вырашылі што ім трэба працаваць і служыць на карысць незалежнай суверэннай вольнай беларускай Беларусі і ствараць сваё беларускае войска. Дарэчы, прысягу і вот как бы кіраўніком гэта ЗБС быў палітвязень, вядомы афіцэр Мікола Статкевич. Я, дарэчы, сёння паглядзеў документ, вот ёсць выкладзена з прысягай, якую прымалі гэтыя вайскоўцы беларускія. Першым нумарам ідзе Мікола Статкевич, а другім 15-м нумарам ідзе Шэйман. Вось такія дзівосы паралелі. Калі мы ўжо загаварылі пра бяспеку і вайну, я хацеў бы сказаць, што iSense вельмі шчыльна займаецца пытаннямі вывучэння бяспекі. Найперш у нашым рэгіёне, ну, безумоўна, што тычыцца Беларусі. І таму, калі сыходзіць з пытанняў бяспекі і датычна Украіны, вось тое, што апошнімі часам і нібыта здарылася, што там нейкіх там десяткі беспілотнікаў Украіна запусціла, куды яны ляцелі, але праз паветраную прастору Беларусі нібыта ляцелі. Іх там зенітныя комплексы, што, конечно, выклікае здзіўленне ў ваенных экспертаў, но тым не менш зенітнымі комплексамі пазбівалі. Там з гэтай нагоды украінскага часовага паверанага выклікалі на разборкі, потым пайшлі пагрозы, там ядерную кнопку націснем, а не дай бог перайдзеце там мяжу беларускую, а гэта саюзная мяжа, і далей, і далей, і далей, траціна войска ўжо нібыта там на мяжы з Украінай. Як ты ацэньваеш, што гэта было? Ну, мы маем две войны, одна реальная на землі і другая война в інфармацыйнай прасторы. Як бачым, гэтыя две войны вельмі часто зусім не звязаныя. І мова, скажем так, язык, который язык, это таксама зброя. І в этом выпадку, ну, Лукашенко мобілізаваў свой язык і сказаў тое, што сказаў. Мы не фіксавалі ніякіх дронаў на тэрыторыі Беларусі. Той выступ, про который вядзецца, я таксама першая ж думка была, калі там выкарыстоўваць беларускае ПВА, то верагоднасць нанесення шкоды ракеты, которая можа упасть, як калісьці упала на тэрыторыю Польшы, так, яна больш верагодная, чым небяспека дронаў, которые спакойна далей могуць кантралявацца расійскім ПВО. Таму не было гэтых гісторый, мы не зафіксавалі, прынамсі, і не было паказана ніякіх доказаў рэальных на зямлі. Штосьці было паказана, што незразумела, у экспертаў выклікала шмат пытанняў, таму, але памятаем, што ў гэты самы час у прасторы прапагандысцкай расійскай вельмі шмат было вкідаў о том, што Беларусь, Лукашенко аддаў загад пра адвод войскаў ад тэрыторыі ад граніцы з Украінай, і гэта дало магчымасць украінцам вызваліваць войска, ну, такое ІПСО, і правесці аперацыю Курскай вобласці. Ну, і важно было в этой информационной войне доказывать, показывать, что мы разом з Россией, что мы бароним там спина к спине, там твар да твару, там вельмі шмат цікавых эпітэтаў. Але гэта было важна для унутранай аўдыторыі, яшчэ больш важна для расійскай аўдыторыі, што я тут свой і саюзны. Але трэба разумець, што і для Лукашэнкі няма ніякага інтарэсу ў уцягванні Беларусі, беларускай арміі в гэты канфлікт. І тут шмат пра гэта вялося, і пра тое, што думаюць самі беларусы пра гэту вайну, так, што 95% беларусаў супраць удзелу беларускай арміі у вайне. Армія у нас призывная, так, драфтавая, таму гэта частка беларускага народа. І калі ўявіць сабе, што хтосьці ламанецца праз гэтыя мінныя палі на тэрыторыі Украіны зараз, пытанне навошта? Ніякае вайсковае значэнне гэта можа не мець, вось палітычнае значэнне, і далейшы лёс рэжыму цалкам можа ад этого залежаць. І, ну, не бачылі ні гэтых дронаў, ні працы ПВО. Таму, как бы, ну, пра што мы кажам? Мы кажам пра вайну в інфармацыйнай прасторы. Яна адвязаная ад рэчаіснасці.
Тым не менш гэтая вайна, ведаеце, там ж ёсць ж такія как бы словы, что пацан павінен адказваць за свае словы. І вот он сказаў, что мы тут готовыя, мы тут армію подвялі, і ў Крымлі зараз как бы разумеюць, что сітуацыя на Курскім полігоне не вельмі плацдарме, не вельмі как бы такая добрая. Ну ты ж сказаў, а у нас тут саюзная дзяржава. Я уже не кажу про ДКБ и все астатняе, але давай-ка вот дапамагай больш рэальна. Зміцер, найбольш важнае значэнне для России, як ад пачатку войны, так і зараз, мае не беларускае войска, которое можна кудысьці подвесці, пытанне навошта, а беларускае военно-прамысловы комплекс. І тое, што беларускія прадпрыемствы працуюць на расійскую военную машину дзенна і ночна, гэта больш важна для России, чым тое, пра што мы казалі. Таму спакойная тэрыторыя, дзе працуюць і вырабляюцца для расійскага войска, там пачынаючы ад оптыкі для танкаў і сканчваючы мундырамі, так і іншымі рэчамі, гэта больш важна. І рызыкаваць уцягваннем беларускай арміі ў вайну і адпаведна адказ Украіны па тэрыторыі Беларусі, а значыць па гэтым прадпрыемствам, у тым ліку па нафтаперапрацоўчым, ну гэта незразумела для чаго. Але увогуле, вот як вы з пункту гледжання аналізу ацэньваеце ўплыў гэтай курскай аперацыі на рэжым Лукашенко, на яго дзеянні, рашэнні, увогуле на стабільнасць? Гэта пытанне такое цікавае, тому што гэта, як вы бачыце сваіх саюзнікаў, калі вы сапраўды будуеце на гэтым стратэгічнае партнёрства і верыце, што расійская армія абароніць вас, ну, пытанне ад каго, там, што ніхто не збіраецца нападаць, то курская аперацыя показала, наколькі правальная лінія абароны ў расейцаў, так, наколькі гэта ўсё выглядае дзіка з пункту гледжання мясцовых жыхароў, которые аказаліся ўвогуле не абаронены. І ну, адзінае, што мы бачым, што у адрозненне ад расійскага захода в Украіну там ніхто не палюе па унітазы, украінская армія цалкам выконвае міжнародныя абавязательствы, і гэта таксама добры, ну, гэта таксама ёсць пэўным сігналам, як яны адрозніваюцца. На беларускую, я не ведаю, наколькі гэта шкодзіць, таму што Лукашенко зараз збіраецца рабіць і робіць, але напэўна гэта не падштурхоўвае да прыняцця рашэння пра ўдзел беларускага войска. Тут яшчэ менш аргументаў, навошта лезть в эту вайну. Тым не менш, тое, што фактычна зараз, ну, па перакананні, скажем так, расследавальнікаў з Белпол, значная частка беларускай прамысловасці тым ці іншым чынам, глыбей там ці менш глыбей, але завязаная ў працу на ВПК, як яно вот можа адбіцца па выніку? Ну, па выніку эканамісты, сур'ёзныя эканамісты, которые, зараз не кажам пра палітолагаў, кажам пра рэчаіснасць эканамічную, разумеюць, што вайсковая прамысловасць, вайсковая эканоміка, яна мае свае рамкі. І як толькі пачнецца сур'ёзны перамоўны працэс, і вайна скончыцца, спыніцца, то і гэты заказы спыняцца. Таму вайсковая эканоміка, яна часовая. І рабіць на гэта стаўку, ну, бессэнсоўна, таму што мы памятаем, як прадпрыемствы да вайны, там добра, калі многія працавалі в одну смену, а то і менш. Зараз яны загружаныя, нават пераабсталяванне адбылося шмат дзе, але калі вайна скончыцца, што яны будуць рабіць? Таму трэба разумець, што без сур'ёзных зменаў у краіне в эканоміке увогуле, ставка на вайсковую эканоміку, яна, ну, пройгрышная. Так што гэта ўсім, здаецца, усім зразумела, і трэба думаць, а што потым. Улад, я ведаю, што у АСНС ёсць адмыслоўцы, якія
ацэньваюць, аналізуюць, як працуе прапаганда, якія меседжы закідывае і які па выніку атрымліваецца там фідбэк, там ці ёсць нейкая ўсё ж такі уплыў ці не. І я гляжу, што прапаганда апошнім часам, я нават не кажу пра расійскую, якая з аднаго боку ўжо раскручвае тэму там каўровых бомбардзіровак ядзернай зброяй і гэты вот гераічны генерал з Ахмата рассказывае про тое, як там масава украінскія вайскоўцы расстрэльваюць у Курскай вобласці стрэлам у затылак чамусьці, вот знаете, вот відаць НКВДшная мінулая дае сваё вот этих жыхароў. А про беларускую прапаганду, якая ўсё ж таки таксама накручвае, что там жа ворагі, там вот это вот бандераўцы, ці не пройдзе до того, что вот гэтае абы не было войны, что не ўсё так адназначна перарасце сапраўды, что там сапраўды нейкія дрэнныя людзі. Просто вот пытанне прыслаў глядач под нікам Самавар, пытаецца, якая апошняя інфармацыя по маральным стане у беларускім войску, калі загадаюць, то пойдуць. І вот это вот калі загадаюць, то пойдуць, оно как бы кладзецца ў тренд, что як вот змены ў грамадстве, наколькі стаўленне адсочваеце ці не? Ну, конечно, у нас есть социологическая служба, и мы робим замеры внутри краины. Я першае хочу сказать, конечно, пропаганда яна працуе, это зразумела, але не так, як яны бы хотели. У нас на сёння это дадзеныя с красавіка. Не думаю, что моцна штось змянілася за гэты час. Беларусаў, которые вераць у тое, что НАТО, напрыклад, несе пагрозу, толькі 29%. Хочу сказать, что у некаторых краінах НАТО колькасць людзей, которым не падабаецца НАТО, вышэй, чым у Беларусі. Гэта пры тым, што в этой краіне, в Беларусі ніводнага слова, ніводнага дня добрага про НАТО не было нідзе сказана. А ўжо адсотак тых, хто верыць, што суседнія краіны пагражаюць, увогуле значна ніжэйшы. У тым ліку людзі працягваюць добра ставіцца да украінцаў. Адсотак тых, которые, может быть, змянілі, ён невялікі. То бок людзі не вераць у тое, што украінцы, тым больш калі взять поўдзень Беларусі, где памешаныя сем'і, і где пачатак вайны вызваў просто шок, мы это ведаем, расійскі рэгіён, гомельскі, гэта не працуе. Не вераць людзі ў тое, што нават я б сказал так, беларусы не надта суадносяць, што Польша, Літва і Латвія это НАТО. Як бы НАТО гэта амерыканская ваеншчына. А палякі, Вільня гэта Акропаліс, палякі гэта таксама Дронка ў Беластоку. Так і просто сувязі сем'яў, тому што вялікая колькасць польскай меншасці ў Беларусі, вялікая колькасць беларускай меншасці ў Польшы, это ўсё вельмі звязана, таму тут вельмі важна было, што прапаганда, я больш сюды паглядзеў, тому што не працуе прапаганда, которая нам доказывает, что украинцы нам вораги. Тем больше это хтосьці подлічыў, я, может быть, это не дадзеная эссенцыя, что только 6% территории России были под оккупацией ў часы Другой сусветнай войны, а вось наши краіны, Беларусь, Украина, краіны Балты, цалкам на себе адчулі, что такое война, что такое оккупация. И на генном узроўні от дзяцінства у нас это как бы закладзена. Мы не ўспрымаем вайну, мы ніякого в этом не бачым, не ведаю, там экшена, так і беларусы не хочуць удзельнічаць у вайне. А вось пытанне, якім чынам беларусы могуць кантактаваць з Европай, вось гэта на сёння больш важна. Выкарыстоўваецца прапаганда, калі межы з краінамі ў развязу зачыняюцца для беларусаў, калі беларускія нумары становяцца песімізаванымі, вось гэта праблема. Таму для нас і для мяне асабіста і для нашай каманды было вельмі важна прынцыповае рашэнне польскага ўраду о тым, што беларусам не будзе забаронены ўезд на тэрыторыю Польшы на беларускіх нумароў, беларускія машины не будуць тут канфіскоўвацца. На жаль, такое рашэнне прынялі краіны Балты. Я лічу, і мы лічым это вельмі памылковым рашэннем. Ніякія аргументы тут не вытрымліваюць крытыкі, таму што гэта працуе першае на прапаганду, калі прапаганда кажа, што вас ніхто не чакае в Европе. Ну, вось вам прыклад. Вы прыехалі на мяжу і отворот-поворот. З іншого боку, людзі едуць туды, где
няма забаронаў, і мы бачым, тому што наш маніторинг трендаў у адукацыйнай сістэме Беларусі, і мы бачым вельмі моцна нарошчванне праграмаў грантавых расійскіх на беларускую моладзь. Вось гэта праца канкрэтная у адваротным кірунку. Калі вы не можете трапіць у Еўразвяз, то зробіць усё, каб вы больш былі звязаныя з Расіяй. Гэта ўжо уніфікацыі падручнікаў гісторыі, гэта выціранне ўсёй нашай нацыянальнай свядомасці і ідэнтычнасці, і вось гэта небяспека. Таму наша пазіцыя для беларусаў, межы Еўразвязу павінны быць адчынены. Беларусы былі чэмпіёнамі па шэнгенскім візам да вайны, і гэта, на маю думку, трэба вярнуць. Усе аргументы пра бяспеку, пра шпіёнаў, што яны наводняць, шчыра, калі кагосьці захочуць актываваць, то яны ўжо тут ёсць. Трэба сачыць за тымі, хто жыве у тваіх краінах. Это задача ўжо службаў адпаведных. А тое, што пад камеры, праз граніцу паедуць падрыхтаваныя адмыслова шпіёны, які это будзе працэнт, і як бы гэта не вытрымлівае канкурэнцыі з тым стратэгічным памылковым рашэннем, которое адштурхоўвае беларусаў ад Еўразвязу і запіхвае фактычна іх у Расію. І такім чынам вы атрымоўваеце самі, дапамагаеце Беларусі застацца у рамках этой імперыі, як Лукашенко сказаў. І адпаведна на вашых граніцах заўсёды будзе гэтая праблема, гэты трыгер і гэта пытанне з бяспекай. Улад, з аднаго боку, ўсё ж таки Польшча, польскае грамадства, польскае кіраўніцтва, яно і так вельмі на баку беларускага дэмакратычнага грамадства, беларусаў дэмакратычна налаштаваных. Плюс я ведаю, што і iSense на экспертным узроўні таксама унёс свой добры унёсак у тым, каб пазіцыю, каб менавіта такое рашэнне Польшча прыняла, скажем так, мягка і абцякаема. Скажы мне, ласка, а ці ёсць магчымасці ўсё ж таки змяніць гэтае рашэнне, гэта стаўленне, гэтыя адносіны на іншых межах? Літва, Латвія, Эстонія, і ці няма трэнда увогуле такога пагаршэння адносінаў да беларусаў, да беларускага грамадства увогуле как бы на захадзе? Некаторыя працэсы сапраўды яны вельмі доўга ідуць, і рашэнні прымаюцца не хутка, на жаль. Як бы хацелася бы верыць, што тое, што адбываецца на ўсходніх межах Еўразвязу, падштурхне і Брюссель, і краіны іншыя больш хутка рэагаваць і займацца больш сур'ёзна стратэгічнымі пралікамі, стратэгічнай прапрацоўкай будучыні, тому што відавочна памкненне беларускага народа. 20-й год нікуды не знік, ён паказаў, як беларусы думаюць і які шлях яны выбіраюць. Запіхваць беларусаў назад у рамкі імперыі расійскай ці запіхваць іх да падзеяў 20-го года, гэта вялікая стратэгічная памылка. Наадварот, трэба даць магчымасць беларусам, і беларускі пашпарт не павінен быць пессімізаваны. І тут не мае значэння, гэта пашпарт, который выдаецца ў Менску, ці пашпарт Новай Беларусі, который, быць можа, будзе калісьці з'явіцца, можа не. І гэта не мае значэння. Орган выдачы дакумента прызнаецца, і у любым выпадку таксама мы ведаем, што шмат беларусаў пасля вядомага рашэння Лукашэнкі страцілі магчымасць мяняць свае дакументы за мяжой, таму беларусы, розныя беларусы маюць розныя дакументы. Я рады, што Польша таксама travel дакумент, так, польскі праязны дакумент, ён стаў таксама дзякуючы працы калег з цэнтру беларускай салідарнасці, польскіх юрыстаў і польскіх урадоўцаў, што ён стаў прызнаны як пашпарт, так, як дакумент, который пацвярджае твою асобу. Гэта вельмі важна. Спадзяюся, што дойдзе да біяметрыі да больш доўгіх тэрмінаў, але пра іншае кажам. Беларусы павінны адчуваць сябе ў Еўразвязе як дома. Гэта еўрапейская, заходнееўрапейская нацыя, которая всем все показала ў 20-м годзе, і з гэтым трэба працаваць. І не мае значэння,
даўжыня мандату Светланы Ціхановскай, ці будуць выбары ці не. Гэта дыскусія, которая нармальная для дэмакратычнай супольнасці. Тут у кожнай краіне значна больш сур'ёзныя адбываюцца дыскусіі, і гэта для дэмакраты нармальна. Але пытанне ў тым, што да таго часу, пакуль у Беларусі не пачнуцца працэсы зменаў, чакаць на нейкія выбары, там новыя электаральныя працэсы, калі ты узгадаў Мікулу Статкевіча, лідар партыі ліквідавана, і калі лідары партыі сядзяць у турме, а яшчэ ў стане інкамунікада, про которых няма ніякіх звестак, мы нават не ведаем, жывы яны, што ў іх са здароўем, партыі забаронены, якія могуць быць палітычныя працэсы выбарчыя в гэты час у краіне, которая фактычна пад гібриднай акупацыяй і ў стане канцэнтрацыйнага лагеру. Кожны чалавек, кожнае аб'яднанне, група важная для нас. Нас, калі кажуць, нас ніколі не беларусаў, которые сталі актыўнымі, ніколі не было так шмат, як пасля 20-го года. Але я кажу, нас усё адно замала. Бо краіны нармальныя, дзе працуюць тысячы, десяткі тысяч чыноўнікаў на бюджэце, і яны дамагаюцца, адстойваюць свае нацыянальныя інтарэсы штодня, то у працэнтным суадносінах нас значна меней. І кожны на сваім накірунку мае значэнне і можа рабіць свой внёсак у будучы транзіт. Нема часу і нема, як бы сказаць, абгрунтавання пазіцыяў атакі адной групы супраць другой, толькі для таго, каб нейкія фармальнасці высветліць. Калі мы дойдзем да выбараў, выбары можна рабіць. Калі мы не можам іх зрабіць, не можам забяспечыць бяспеку людзей, як паказалі выбары ў Коардынацыйную раду, таму што людзі, которые павінны кудысьці даслаць копію свайго пашпарта, в гэты момант, разумеюць, яны рызыкуюць не толькі сваёй свабоды, калі ў Беларусі, а нават тых, хто за мяжой, рызыкуюць свабодай сваіх сваякоў на тэрыторыі Беларусі. Чым там сканчваецца? Кожны дзень ідуць арышты, кожны дзень мы чуем пра нейкія дзікія прысуды, і гэта таксама трэба ўлічваць, калі мы збіраемся кагосьці да чагосьці падштурхнуць, вызначыць чыйсьці лёс. Так? Нам трэба думаць пра нашых людзей, пра кожнага. Кожнае жыццё важна, кожны палітвязень важны. І таксама тыя людзі, которые знаходзяцца ў Беларусі і не маюць магчымасці пабачыць сваіх сваякоў, которые пазбаўлены магчымасці прыехаць у Беларусь. Ну, я зразумеў з твоих слоў, што ты супраць таго, каб зараз праводзіць нейкія там, умоўна кажучы, выбары для пацверджання мандата там ці легітымнасці Ціхановскай і гэтак далей з розных прычынаў. А як ты ставішся першае тады вот да гэтай нормы прапісанай у пратаколе канферэнцыі «Новая Беларусь», што, маўляў, ну, умоўна кажучы, там бестэрміновы нацыянальны лідар, ну, не бестэрміновы, а да магчымасці правядзення такіх выбараў. І другое, вот ты сказаў, што адна група там атакуе другую, можа быць неправільна. Пытанне ідзе ад Максіма гледача. Як вы лічыце, Ягоравы кампанія гэта агенты Лукашэнкі, сіл, якія гуляюць на яго легітымізацыю? Як вы ставіце да спрэчак у дымсілах? Ну вот з гэтага канкрэтна. Пачну з таго, што СНС не з'яўляюцца часткай гэтых рухаў, то бок это міжнародная сетка экспертаў, таму мы не можам уплываць на гэтае рашэнне, мы не маем права ім дыктаваць. Калі я сказаў пра выбары, я меў на ўвазе, што мы у працэсе дыскусіі можна вырашыць гэтае пытанне, таму што канферэнцыі, которые адбываюцца, дзе беларусы могуць сабрацца такой вялікай грамадой, як было ў Вільні, гэта вельмі добра, таму што шмат хто не бачыў адзін аднаго праз там гады, і тыя дыскусіі, которые адбываліся на палях, не на трыбуне, не падчас самой канферэнцыі вакол, яны нават больш былі важнымі, мне здаецца, таму што гэта была дынаміка. Мы павінны перастаць, как сказать, все подвергать некому экзистенциональному пытанию. Все пропало, на этом конец. Ничего не пропало. Меняются не только обставины в Украине, меняется генерация. Что нам доказал 20-й год, что тая генерация новая, которая народилась у незалежной Беларуси, атрымала право голосу, и она вышла на арену, на сцену. И зараз уже 4 годы по выборах люди, которые, молодое поколение, которое не имело права голосу, тады сёння мая, яны выходят на простору. И гэтыя працэсы зменаў, яны адбываюцца натуральна, і сітуацыя ніколі не статычна не стаіць на месцы. Я лічу ли Егорова, натуральна не лічу. Я вельмі паважаю Андрэя Егорова, у нас з ім звязвае шмат гадоў супрацоўніцтва, пачынаючы з руху «Зубр» і далей, але яго палітычнае
высказыванне гэта іншая, гэта яго пазіцыя, яна сфармулявана, яна зразумела, даваць ацэнку, ну, айсэнс гэтаму не можа, не наша як бы задача, але мы глядзім за дыскусіяй. Галоўнае, каб у этой дыскусіі, як сказаць, не выплеснуць свой ребёнка, так, дзіця з калыскі. І все, что накіравана на асэнсаванне сітуацыі і на стратэгічнае разважанне пра будучыню, пра змену Беларусі, все мае карысць, толькі трэба разумець, што аргументы гэта добра, толькі каб не даходзіла да такіх рэчаў пра агенты, не агенты. Кажу, калі все агенты, то трэба ўжо назваць свае званні і перастаць сварыцца. Ну, можа быть, гэта, конечно, такое выклікае ў людзей такую рэакцыю, як так можна, тое, што вы робіце гэта на карысць рэжыму, але у любым выпадку, ладно, не бярэм Кныровіча, ладно, не бярэм там Вадзіма Прокоп'ева, ну, людзі новыя, можа быть, у палітыцы, не ведаюць палітычнай гісторыі Беларусі, не ведаюць, напрыкладу, чым скончылася ратацыйнае лідарства 2006-2007 года. Но как бы Егораў-то не хлопчык у гэтым сэнсе, і он гэта ведае, і вот не разумее, да чаго вот могуць прывесці вот гэтыя раскруткі гэтай тэмы. Ну, можа это нормальная просто дыскусія ў дэмакратычныя падыходы. Я думаю, што лепей за ўсё запрасіць у эфір Андрэя Егорова, з ім пра это паразмаўляць. У меня не было магчымасці пакуль што з ім. Я размаўляю са знаным экспертам і аналітыкам. Ну, я паважаю думку Андрэя, то есть ён яе сфармуляваў, яна зразумелая. Ці я пагаджаюся з яго аргументацыяй, могу сказаць асабіста не, или, скажем так, не зусім. Для мяне просто зразумела, что Светлана Тихановская, которая атрымала мандат в 2020 годзе с амаль 3 мільёнамі галасоў, 2,6, яна ёсць і застаецца прызнаным лідарам дэмакратычных сіл. І калі мы кажам пра прэзідэнта ці прэзідэнта электа, сама Светлана недавно сказала, хтосьці больш такі адважны кажа так, а большасць кажа лідар дэмакратычных сіл. Яна застанецца в этой позиции, яна застанецца самой вядомай беларускай у свеце, которая можа сустракацца з лідарамі гэтага света. І гэта трэба разумець. Гэта не мае значэння, вы прызнаёце вы Светлану прэзідэнтам праз 5 гадоў ці не прэзідэнту. Справа ў тым, што на тэрыторыі Беларусі сёння немагчыма арганізаваць выборы. Ніхто не пытаецца ўжо сёння пра легітымнасць Зеленскага, напрыклад. Так, адзін раз адказалі, падчас вайны ніякіх выбараў быць не можа. У 2020 годзе, 2 гады да вайны, беларусы зрабілі свой выбар, і пасля гэтага пачаліся працэсы, звязаныя з вайной, з гібриднай акупацыяй і з тэрорам на тэрыторыі Беларусі. Выбараў арганізаваць у Беларусі на сёння не прадстаўляецца магчымым. І яшчэ адзін момант. Светлана Тихановская мае мандат на транзіт. І калі гэты транзіт стане магчымым, калі мы до этого дойдзем, то гэты мандат раскрыецца, зробіць сваю справу. Светлана Тихановская дэкларуе, што она не хоча быць прэзідэнтам рэальным, але важнасць ее мандата, яна беспрэчная. Нават тая рада координацыйная, которая в другой эдыцыі спікером был Андрей Егоров, яна была магчымая толькі дзякуючы этому мандату, потому что Светлана Тихановская фактычна абвесціла пра стварэнне координацыйнага совета. Усё взаимосвязана, і усе часткі гэтага беларускага паралельнага стэйта усе важныя. Вы сказали про тое, что трэба павялічваць колькасць, зноўку вяртацца до таго вялікай колькасці шенгенскіх візаў, якія атрымлівалі беларусы ў тым же самым 19 годзе, і гэта як мага больш, каб ездзіла беларусаў. Зараз яны не могуць атрымліваць візы, ёсць праблемы з атрыманнем візаў, таму што прынамсі супрацоўнікаў у консульствах, у амбасадах няма, у некаторых амбасадах і амбасадараў няма. У гэтай сітуацыі вось я вяртаюся ізноў да тэзіса, які агучыў Егораў на канферэнцыі, пра тое, што нібыта пэўныя там краіны вырашаюць ужо там ці прыйшлі да высновы, што трэба вярнуць паслоў. І Егораў кажа, што хай яны едуць, вяртаюцца хаця б не проста так, а на умовах, што хаця б вызваляюць там нейкіх палітвязняў за вяртанне. І тут два пытання адразу ўзнікае. Першае, ці сапраўды Захад гатовы там троху змяніць сваю пазіцыю і вярнуць паслоў, і другое, ці магчыма на такіх умовах вызвалення?
Ну, я знаёмы з гэтай пазіцыі, я могу сказаць, па-першае, конечно, жыццё і здароўе кожнага чалавека важнае. Таму тут казаць пра тое, што нічога нельга не трэба рабіць без агульных зменаў, ну, это такое. Я думаю, што гэта два розных трэкі. Адзін з іх зусім не публічны. Там, дзе адбываюцца пэўныя кантакты, перамовы, каб выцягнуць хаця бы хворых людзей, хаця бы там жанчын, сталых людзей. Гэта мае месца быць, і гэта трэба рабіць. Другая справа стратэгічная. Гэта ўжо было, і Захад гэта ўсё памятае. Такія рэчы адбываліся ў меншых памерах, меншых маштабах і не ў час вайны. Таму што сёння, калі мы толькі ведаем пра 1500 палітвязняў, мы ж разумеем, што іх нашмат больш. Таму што на сёння людзі, сем'і не лічаць, што публічнасць дае больш шансаў на вызваленне, як было раней. Таму што ніякімі заявамі, ніякімі пагрозамі не прымусіш вызваліць чалавека. Але стратэгічна мы павінны разумець, што мы не зменім сітуацыю, калі проста сёння сказаць: все, давайте прызнаем рэжым, вернем ему легітымнасць і коштам вызвалення. Пытанне, ці вызваліць он тых людзей, але мы бачым, што вызваляючы невялікую частку палітвязняў, у той жа самы час арыштоўваецца літаральна столькі ж. Калі выйшлі тыя першыя 18, там палічылі літаральна ў той самы час роўна столькі ж было і арыштавана новых. То бок сама сістэма не мяняецца. Рэпрэсіўная машына, яна не спыніцца на гэтым. Это трэба разумець. Гэта розныя трэкі. І з аднаго боку размова пра выцягванне, вызваленне. Я не буду прозвішча называць, тому што я разумею, сёння названне прозвішчаў, яно можа толькі нашкодзіць людзям у труме. Але генеральна мы павінны стратэгічна думаць пра то, як змяніць сітуацыю в корне. Якім чынам падчас, калі мы, спадзяюся, падыходзім да канца вайны, і дзе будуць заключацца заключаныя пэўныя рэчы, каб у гэты час у Беларусі адбыўся транзіт. І калі вяртаючыся да пачатку размовы пра бяспеку, людзі у сістэме, тая частка, которая все адно разумее сітуацыю і валодае фактурай, павінны быць самі зацікаўленыя в этом транзіце. Лукашенко ўжо амаль кожны дзень кажа, што ён не вечны. Ну, кожны не вечны. Это не значит, што ён заўтра сыдзе, ніхто в это, думаю, не верыць. Але усе захады, которые до этого были предпрыняты з тым рэферэндумам апошнім так званым, так і зменамі Конституцыі, яны ж показваюць, куды ўсе ідзе. То есть это выбудаванне новой сістэмы, стварэннем этой новой шляхты, так, новая эліта, которая павінна пераняць без выбараў эту краіну і ёй владарыць, калі Лукашенко уже будзе как бы сыходзіць. І тут трэба разумець, што гэта вельмі шмат людзей, па-першае. І сістэм, і праблемы вакол краіны, унутры краіны, не эканамічныя, не в бяспекі, яны нікуды не дзенуцца. І ўрэшце рэшт стратэгічна мы павінны прыйсці да зменаў, которые выключаць магчымасць арыштавання людзей просто за тое, што яны лайкнули штосьці, так? То есть трэба вярнуць нармальнасць у краіну і просто падняўшы руки ўгару, здаўшыся і как бы спісав усё, што было зроблена, мы этого не дасягнем. І я таксама не згодны з такімі закідамі, што все пропало, што стратэгія была памылковая. Зноў кажу, працэсы адбываюцца дынамічныя, яны адбываюцца ў народзе, у генерацыях. Нічога нікуды не зне. Я памятаю, калі адбыліся выбары і у Беларусі пачаліся пратэсты масавыя, колькі было пытанняў заходніх партнёраў, а як мы маглі это прапусціць. Я кажу, колькі было напісана экспертнай аналітыкі пра тое, што беларусы такі народ, вось, которым трэба дыктатура, которым трэба мець горыча, таму што гэты народ такі народ. Ну і што з гэтай макулатурай зараз вы зробіце? Выкінеце, а далей што? Чаму не было зразумела, што працэсы, адукацыйныя праекты, іншыя, яны у грамадстве адбываліся. І тое ж самае адбываецца зараз. Яны адбываюцца па-іншаму, яны адбываюцца в іншых варунках, але што мы можам зрабіць? Прынамсі, ты зноў жа узгадаў пра візы, гэта адчыніць для беларусаў, адкрыць для беларусаў граніцы.
упусціць это еўрапейскі народ у Еўропу, бо гэта яго дом. Якім чынам? Вот тут было пытанне, чаму не могуць зрабіць што-нибудь карыснае для беларусаў, сапраўды карыснае Дымсіла і Тарыя Сціхановская, напрыклад, дабіцца безвіза? Ну, ты ведаеш мою пазіцыю. Я разумею і аргументы супраць мяне заўсёды, што гэта немагчыма так хутка. Я, конечно, падтрымліваю адмену віз для беларусаў і даўно праз гэта выступаў. Не будзем об этом на это траціць час. Зразумела, што ёсць розныя праблемы, але я хочу сказаць, што калі хтосьці закідвае дэмакратычным сілам беларускім, што яны штосьці не зрабілі, то я могу сказаць, што насамрэч беларусы, беларускі пашпарт в адрозненне ад расійскага у Европе больш комфортна, і мы это ведаем. І падчас кожнай паездкі і Святланы Ціхановскай, і прадстаўнікоў яго кабінета, і мы памятаем это і там Алера Кавалеўскі ў той час, і каманда Святланы. Гэта праца па адстойванні інтарэсаў беларускіх грамадзянаў у кожнай канкрэтнай краіне. І мы ведаем, як рашэнні, которые спачатку прымаліся, потым адмяняліся, беларусам вярталі магчымасць вучыцца ў універсітэтах, беларускі пашпарт не песімізаваны аж так. І, конечно, все не можа быць зроблена. Я уже сказаў, што нас, здаецца, шмат беларусаў, маю на ўвазе зараз, не айсэнс. Але насамрэч нас значна менш, чым калі працуе цэлая дзяржава са сваім апаратам, і которая можа адстойваць свае нацыянальныя інтарэсы. Таму трэба паважаць работу адзін аднаго і разумець, што разам мы можам гэта давесці да выніку. Я абсолютно в этом упэўнены. Ну і на завяршэнне я ўсё ж таки вярнуся да тэмы палітвязняў, але шырэй. С аднаго боку мы атрымалі інфармацыю ад Белпола, што нібыта вось гэтая электаральная кампанія, выбары так званыя, прызначаны на 23 лютага 25 года. З другога боку мы фактычна адначасова атрымалі інфармацыю, што нібыта Лукашенко падпісаў аб вызваленні 30 палітвязняў. Праўда, ні імёнаў, ні гэтых людзей на волі мы не бачылі да гэтага часу, але такая інфармацыя запушчана. І ПСО гэта ці праўда, пакуль яшчэ сказаць цяжка. З другого боку, ужо закідваецца інфармацыя. Мне там з розных крыніцаў спачатку закідвалі, а потым вось днямі пра гэта амаль наўпросту эфіры дзяржаўнага тэлебачання сказаў Воскресенскі, што нібыта да 17 верасня рыхтуецца таксама нейкая вот чакайце, убачыце, будзе ўсім прыемна. Ці сапраўды гэта такая ўжо падрыхтоўка, можа быць, грамадства да гэтых выбараў, і чаго чакаць пасля выбараў? Чакаць, што можа быць, як там, ці на плато хаця бы, як некалі сказаў Коршунов, выйдзем? Ну, натуральна, Лукашенко марыць і хоча перагарнуць старонку 20-го года. Так, цыкл это закончыць і выйсці на новыя які там рубежы. Мы памятаем таксама гісторыю з Верховным Советом 13-го склікання, который быў таксама легітымным, але пэўны момант скончыўся. І Лукашенко это бачыць. Лукашенко памятае пра ўсе папярэднія цыклы, і для яго вельмі важна закрыць старонку 20-го года і загарнуць закрыцце і пайсці далей. Пра людзей. Па-першае, мы же разумеем, што мы размаўляем пра невінаватых людзей. То бок грамадзяны Беларусі, которые карысталіся сваімі канстытуцыйнымі правамі і удзельнічалі ў выбарах і ў пратэстах, яны ўзяты ў заложнікі фармальным кіраўніком дзяржавы. І так ён гэта ўспрымае. Ён бере закладнікаў, там мы в Ізраілі Хамас бере ізраільцян гвалціць, а тут у сваёй краіне беларусы, которые мелі права на тое, што яны рабілі, яны сядзяць. То есть людзі не вінаваты. Ад пачатку мы кажам, што гэтых людзей трэба вызваліць просто адразу, выбачыцца і кампенсаваць усё тое, што яны перацярпелі і панеслі. То бок, зноў жа, это гандаль людзьмі. Гэта яшчэ адно злачынства. Але з іншага боку, можна будзе толькі вітаць вызваленне гэтых людзей. У той сітуацыі, у которой сёння краіна знаходзіцца, і зноў жа вяртаючыся да тэмы, што далей мы будзем рабіць пасля выбараў. Это пытанне ўжо краіны, экзістэнцыянальнае пытанне. І для той часткі апарату у Беларусі, которая працягвае таксама дзеліцца інфармацыяй, з тым жа Белполам или з іншымі арганізацыямі, которые разумее усю трагічнасць сітуацыі.
і гэта час, да которого мы павінны прыйсці, чтобы зрабіць этот транзит, каб людзі маглі вярнуцца дадому. Сотні тысяч людзей вернуцца дадому, сустрэцца са сваімі сваякамі, абняць палітвязняў былых ужо і думаць, якім чынам нам далей будаваць краіну, што рабіць з тымі, хто вінаваты. І вось тут ёсць момант для дыскусіі, тому што мы памятаем польскі круглы стол, так? Потым вельмі шмат хто, уже калі Польша стала багатай і заможнай, можна разважаць пра тое, ці трэба было сядаць за адзін стол з камуністамі былымі. Але што мы сёння маем? Маем вольную краіну з вельмі моцнай эканомікай, з вельмі развітай інфраструктурай. І што мы маем у Беларусі на сёння? Рэгрэс, стагнацыя, вайсковая эканоміка, фактычна канцэнтрацыйны лагер. Кожны крок, который набліжае нас да транзіту, ён павінен вітацца, у тым ліку вызвалення палітвязняў да 17 верасня. Дзякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Тым не менш, я раю ўсім сачыць за аналітыкай ад iSense. Не ўся яна адкрытая, скажем шчыра, але тым не менш тое, што трапляе ў публічную сферу, заўсёды вельмі карысна паглядзець, пачытаць. Таму заходзьце на сайт iSense, там з'яўляюцца новыя іх аналізы, іхнія прагнозы і гэтак далей. Так што адсочвайце і глядзіце. Ну і безумоўна подписывайтесь на YouTube канал Еврорадио, каб не пропусціць наши чарговыя сустрэчы с Уладам Кобіцам і магчыма іншымі прадстаўнікамі iSense, хотя не ўсе яны публічныя. Тым не менш, подписывайтесь, расшэрвайце, націскайце на званочак, пішыце свае каментары. А у нас яшчэ будзе шмат цікавых эфіраў і размоваў і сёння, і не толькі сёння. Таму жыве Беларусь. Жыве вечна.